Алейны живопіс ад выкладчыка выяўленчага мастацтва. У музеі аўтографа Гомельскай цэнтральнай гарадской бібліятэкі імя Герцена адкрылася выстава Тацяны Касцюшка. Усяго прадстаўлена 28 работ аўтара. Наведвальнікам прапанавалі азнаёміцца з маляўнічымі пейзажамі і нацюрмортамі. Тацяна Касцюшка – многакратны ўдзельнік абласных мастацкіх выстаў. У персанальным заліку аўтара гэты вернісаж ужо другі па ліку. У сваёй работе мастачка аддае перавагу алейным фарбам. Кажа, што яны дораць неабмежаваныя магчымасці ў выкананні і тэхніцы, лёгка падаюцца карэкціроўцы. А навакольны свет шчыра дзеліцца сюжэтамі для работ. Вдохновение можна черпнуць з акружаючай среды, ідзя па вуліцы. Меня вдохновляют работы других художников-реалістов. Я люблю реалізм, люблю імпрэсіянізм. Я могу идти, например, некоторые сюжеты были просто подсмотрены у нас в Гомеле. Либо это вид из моего окна в доме, либо это просто частный сектор города Гомеля. Я сейчас понимаю, что самое главное – это все-таки труд. Как это ни странно, если что-то не получается, то многократное повторение. Ты просто сидишь, замешиваешь красочку, получаешь оттенки, и в результате складывается необходимый результат. У меня не только опыт живописный, как художника, но и опыт педагогический. Знаю, если будет желание у человека, научить можно почти каждого. Неверагодны рэалізм работ заварожвае, а палітра фарбаў дорыць цяпло. Нават блакітныя зімовыя пейзажы пранізаны сонечнымі праменямі. Наведаць выставу можна да 15 лютага.